Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэта рабіць з нашым рэгулярным госцем, экспертам, гісторыкам, палітычным аглядальнікам Евгенам Красуліным. Добрый дзень, спадар Евген. Дзень добры. Спадар Евген, хоть тут у нас на носу выборы ў координацыйную раду, но размаўляць мы з вами будем на іншую тэму, узгаднілі, зараз абмяркуем, тым больш, што і сёння нам нагоду для абмеркавання менавіта гэтай тэмы падкінуў швед, ну, который не са Швеции, а вось з генпракуратуры, да. Вось, і будем говорить про геноцид белорусского народу. Хотя, может быть, перейдем и до координацыйнай рады. Тут наши шляхи, як кажуть, нязведаныя. Что, и яна? И яна, может быть, и яна так само. Вот до гэтага можа дайсці абсолютно. Таму, давайте, может быть, от пачатку. Як вы гэта любите? Вы же заўсёды кажете, вот калі я задаю пытанне, давайте спачатку разбярэмся з тэрмінамі, што яны азначаюць. Так вось, геноцид беларускага народа, увогуле геноцид народа, як ён выглядае, як ён, што ў гэты тэрмін укладаецца, што можна назваць геноцидам народу? Ось, добра, конечно, что я выхаваў у вас гэты падыход, что трэба спачатку разобрацца з тэрмінамі, так як яшчэ Канфуцый казаў, я здольны так да навук. І калі наши слухачы таксама зразумеюць, что трэба разбірацца з тэрмінамі ад пачатку, тады будем лічыць, что наша задача хаця б часткова выканана. Калі браць тэрмін геноцид, ён з'яўляецца ў 1943 годзе, і аўтарам гэтага тэрміну быў наш земляк, ну, пішацца ён польскі юрысты, сапраўды яго дзейнасць у асноўным праходзіла на тэрыторыі Польшы міжваеннай. Гэта Рафаэл Лемкін, і ён, уласна кажучы, менавіта як юрыст спачатку зацікавіўся вось гэтай з'явай злачынствы не супраць індывідуума, а злачынствы супраць групаў. Сам ён вылучаў групы, у першую чаргу, этнічныя, рэлігійныя, і ён у першую чаргу зноўку будаваў сваю тэорыю на назіраннях за тым, што адбывалася у тагачасным свеце. Тагачасны свет, вось у нас зараз уяўленне, што ну куды ўсё коціцца, калі не прыкацілася яшчэ. Тое ж самае можна аднесці і да пачатку 30-х гадоў 20-го стагоддзя. Там яшчэ больш было пытанняў, а куды гэта ўсё коціцца. Дарэчы, чалавецтва потым атрымала на іх адказ, як, страшуся, атрымаем і мы. І ён у першую чаргу зноўку, вось калі браць самыя карані, гэта тое, што адбывалася на Блізкім Усходзе. Звернем увагу, цяпер таксама Блізкі ўсход у нас так у цэнтры увагі, у цэнтры павестцы. Тады гэта тычылася тых акцый, якія праводзіліся на тэрыторыі Іраку супраць абісінцаў. Вось тады некалькі акцыяў было, калі гэта 33-й год у асноўным, калі выразалі цэлыя паселішчы. І вось Лемкіна гэта ўразіла, і ён на гэтым падмурку пачаў изучаць папярэднія такія гісторыі, у тым ліку і злачынствы супраць армянаў у Османскай імперыі падчас Першай сусветнай. І ў выніку ён даў фармулёўку геноциду. Праўда, яна крышку адрозніваецца ад таго, што цяпер выкарыстоўваецца. Калі Лемкін даваў сваё вызначэнне, што такое геноцид, ён акцэнт рабіў у тым ліку на вынішчэнне культуры, на вынішчэнне ідэнтычнасці людзей, акрамя фізычнага вынішчэння. Ну, там у цяперашнім паняцці геноциду, калі браць яго по конвенции 48-го году, там ёсць некалькі прызнакаў геноциду, што ўваходзіць у яго. Гэта фізычнае вынішчэнне пэўнай групы вось па этнічным, там рэлігійным прынцыпе. Потым гэта прадухіленне нараджальнасці, гэта ўтварэнне умоваў немагчымых для выжывання. Гэта у тым ліку, там апошні там 5 пунктаў. Апошні пункт гэта гвалтоўная перадача дзяцей ад адной групы да іншай. Вось пасля завяршэння Другой сусветнай вайны, калі вось чалавечества сутыкнулася з такой праявай, з такой з'явай, як Галакост,
Гэта было асэнсавана, было зразумела, што гэта трэба браць да ўвагі і трэба прымаць нейкія захады, каб прадухіляць падобныя злачынствы. І вось была гэтая канвенцыя, прынятая ў 48 годзе, адкрытая для падпісання, якая і завецца канвенцыя пра духіленне генацыду. Вось там даюцца гэтыя 5 пунктаў, і гэтая канвенцыя цяпер з'яўляецца падмуркам для дзейнасці, у тым ліку, міжнароднага суду. Такія зноўку кейсы, як генацыд у Руандзе, гэта таксама генацыд Рахінджа у М'янме. Не так давно гэта было, правда, так у нас, падаецца, не шмат народу звярнула на гэту увагу. Вось цяпер шмат кажуць пра генацыд у Газе. Такім чынам, гэта вось тое вызначэнне, дадзенае ў 48 годзе у гэтай канвенцыі, і зрабілася такім падмуркам для разумення, што такое генацыд. То бок, у першую чаргу, гэта наўмыснае фізычнае вынішчэнне нейкай групы, зноўку этнічная група, група рэлігійная. Вось гэта асноўныя моманты, якія вызначаюць, чаму людзі вынішчаюцца. Зноўку тут звернем увагу, што людзі з групы, якая падвяргаецца генацыду, не абіралі свой статус. Яны не абіралі, дзе ім нарадзіцца, у якіх бацькоў, у якой этнічнай групе. Яны не абіралі, як правіла, рэлігію, яны нарадзіліся вось у гэтай рэлігійнай групе. Гэта іхняя спадчына. І таму дзеянне па вынішчэнні іх, яны не матываваны нічым, акрамя вось таго, што чалавек такім нарадзіўся. Вось ён нарадзіўся там кучаравым, ён нарадзіўся лысым, у будучыні ён нарадзіўся худым, тоўстым і гэтак далей. Вось гэта тое, што вызначае дзеянне супраць гэтага чалавека, гэта тое, кім ён нарадзіўся. Вось гэта і ёсць генацыд, власна кажучы. Ну вот з тэрмінамі вызначыліся. Калі мы зараз бярэм вось тое, чым займаецца генпракуратура лукашэнкаўская, вось гэтыя іх беганні вакол тэмы генацыда беларускага народа, прычым яны абралі пэўны тэрмін па гадах, вот у якіх гэты генацыд па іх меркаванню адбываўся. І гэта, безумоўна, з іх пункту гледжання звязана з акупацыяй Беларусі нямецка-фашысцкімі войскамі. І не адмаўляючы ні ў якім разе тыя злачынствы і вайсковыя, і супраць чалавечнасці, якія адбываліся на тэрыторыі Беларусі і супраць грамадзянаў гэтай краіны, ведаючы, што былі, безумоўна, вось супраць такіх этнічных груп, як габрэі, як цыгане, у фашыстаў адпаведнае стаўленне, яны іх сапраўды вынішчалі, рабілі ўсё, каб іх вынішчыць. Але калі мы зараз кажам пра беларускі народ, то вот генацыд адбываўся ў той перыяд? Зноўку тут варта звярнуць увагу на тое, што у дадзеным выпадку генацыд можна прымяняць як апісальны тэрмін, не як тэрмін юрыдычны, які цягне за сабой нейкія прававыя наступствы. Бо ўсё ж гэта адбывалася до 48-го году, до таго, як само паняцце генацыд атрымала сваё вызначэнне. Вось, да гэтага ўсё гэта, мы можам казаць генацыд. Мы можам казаць генацыд, гэта вось дзеянне маскавітаў падчас 13-гадовай вайны з сярэдзіны другой паловы 17 стагоддзя, тое, што яны нарабілі на тэрыторыі Беларусі. А зноўку прававых наступстваў тут гэта вельмі спрэчнае пытанне, наколькі можна з гэтага штосьці выжаць прававое менавіта і, скажем так, на гэтым пабудаваць нейкія справы. І тут зноўку, калі казаць пра гэтае вызначэнне перыяду, так, 41-45, тут жа у тых, хто ініцыяваў гэтую ўсю справу, усю гэтую гісторыю з генацыдам беларускага народу, у іх вельмі істотная задача не выйсці на сябе. Бо зноўку, калі мы бярэм сучаснае вызначэнне генацыду, ідзем у Курапаты, і не толькі ў Курапаты, такіх месцаў сотні па тэрыторыі Беларусі, то тыя, хто ходзіць, можа выйсці на уладальнікаў сённяшніх тых кабінетікаў, дзе да гэтага часу стаяць бюсты Дзяржынскага.
Ну, уласна кажучы, тут яшчэ адзін момант. Яны, канешне, тыя, у каго бюсты Дзяржынскага стаяць у кабінетах, яны не ўдзельнічалі ў тым генацыдзе. Але тое, што ў іх стаяць гэтыя бюсты, тое, што не толькі Дзяржынскага стаяць бюсты, вісяць зноўку расійскія трыкалоры, гэта ўсё неонавымі літарамі піша: можам паўтарыць. Вось і ў гэтым, канешне, асноўная небяспека. Не тое, што там яны нашчадкі тых, хто расстрэльваў гэта ўжо, скажем, не тое. А тое, што яны менавіта могуць гэта паўтарыць яшчэ раз. Ёсць вельмі небяспечны момант у генацыдзе, ну, можа, потым да гэтага вернемся, да гэтай тэмы. Я думаю, яна яшчэ прыйдзецца не раз да слова. А што тычыцца таго, што вось яны сапраўды могуць трапіць пад тое ж апісальнае вызначэнне генацыду, гэта, канечне, да гадалкі не хадзі. Бо там прысутнічаюць усе гэтыя моманты, гэта і... Я удакладню, мы кажам пра сённяшні дзень. Пра сённяшні дзень. Ну вот вы кажаце, што да гадалкі могуць патрапіць. Да. Мы можам патрапіць у будучыні хоць цяпер. Ну, слухайце, калі паглядзець так неперадузята ўтварэнне умоваў у Беларусі, калі беларусы мараць з'ехаць усе за мяжу, трапіць куды-небудзь падалей ад таго, што адбываецца цяпер на тэрыторыі нашай краіны, уласна кажучы, ну, пры жаданні можна гэта вылучыць як адна з прыкметаў гэтага самага генацыду. Але ж вы на самом пачатку, калі вызначэнне вось гэта само тэрміна тлумачылі, вы наказалі, што першапачатковы, вот асноўны тэрмін туды ўкладаецца і таксама вынішчэнне там, ці скажем, гвалт супраць ідэнтычнасці, супраць мовы, супраць культуры, вось гэта этнасу народу. Што мы маем сёння? Вось мы маем сёння, уласна кажучы, усе прыкметы гэтага, ну, уласна кажучы, не толькі сёння. Так, мы бярэм апошнія там колькі 200 з лішкам год і бачым, як ідзе вось гэтае наўмыснае вынішчэнне з асаблівымі пікамі там пасля паўстання 30-31 гадоў 1800. Пасля 1863 году, калі рэпрэсіі былі вельмі шырокія, асабліва супраць, скажем так, верхніх слаёў насельніцтва у Беларусі. І потым далей практычна ўсё 20-е стагоддзе з пераходам, на жаль, у 21-е стагоддзе. Калі для беларусаў, для беларускай ідэнтычнасці ў першую чаргу утвараліся умовы, якія вялі да разбурэння гэтай ідэнтычнасці. Ну, вось тое, што, уласна кажучы, мы атрымалі, асабліва моцна атрымалі, гэта ў 60-е, 70-е, 80-е гады 20-го стагоддзя. Ну і потым ідзе наступ актыўны, гэта другая палова 90-х, ну і да нашага часу. І вось тут зноўку, калі мы кажам пра неабходнасць рэабілітацыі, пасля завяршэння вось гэтага ўсяго, пасля таго, як Беларусь зробіцца вольнай, дэмакратычнай, трэба ж рэабілітаваць, так, тых, хто пацярпеў ад несправядлівасці з боку там савецкай улады, з боку лукашыцкага рэжыму. Я думаю, што трэба таксама весці гаворку пра рэабілітацыю нацыянальную. Бо перш за ўсё пацярпела нацыя. Вось не столькі ад фізычнага вынішчэння, колькі ад вынішчэння вось гэтых падмуркаў ідэнтычнасці. Пачынаючы ад нават не столькі мовы, наступ на мову, а колькі вось вынішчэння асяроддзя, вось гэтай экалогіі чалавека, куды можна аднесці і тапаніміку, і архітэктуру. Калі для чалавека, перад чалавекам пераўтваралася ўсё, у чым ён жыве. Усё, што ён бачыць, усё, што ён чуе, што ён чытае на вуліцах. Вось зноўку ён ідзе там па вуліцы, не ведаю, Камсамольскай, ці ідзе там па вуліцы Рэвалюцыйнай замест вуліцы, не ведаю, там Феліцыянаўскай. Розныя людзі ідуць, абсалютна. Вось фармаванне, знішчэнне папярэдняй ідэнтычнасці, знішчэнне падмурку для папярэдняй ідэнтычнасці, а гэта вынішчэнне у тым ліку культуры, у тым ліку мовы. Калі мова жыла яшчэ у вёсках, жыла нават у гарадах, 30-е гады 20-го стагоддзя, вось я глядзеў фотаздымкі там дзеда, бабулі, якія жылі ў Менску ў 30-х гадах, у іх фотаздымкі падпісаны па-беларуску. А потым, пасля Другой сусветнай, ўжо ўсё.
беларуская мова пачынае выціскацца, у тым ліку праз замену насельніцтва на тэрыторыі Беларусі. Вось зараз мы ж з вами назіраем так гэтую хвалю. Калі заходзіш там у Facebook які-небудзь і выпадае просто 100 пастоў запар, дзе расейцы выступаюць: ой, як здорово пераязджаць у Беларусь, паехалі ў Беларусь, там так класна. Только это такая прыхаваная інтэрвенцыя? Ну, уласна кажучы, так. Вось у нас пра гэта адкрытую пакуль не пішуць. Дарэчы, украінцы на гэта звярнулі ўвагу, яны там нават знайшлі пляны па вось такой асіміляцыі праз эміграцыю акупаваных абласцёў Донбасу, гэта Донецкая вобласць, Луганская вобласць, з лічбамі, колькі перасяленцаў туды мусіць прыехаць. Ну, уласна кажучы, гэта той інструмент, які заўжды выкарыстоўваўся для вынішчэння ідэнтычнасці нацыянальнай і для вось гэтай асіміляцыі мясцовага насельніцтва. Вось тое, на што зноўку звяртаў увагу Лемкін. Не абавязкова фізычна вынішчаць нацыю. Можна пазбавіць яе ейнай ідэнтычнасці. То бок мы прямо зараз назіраем вось гэта, ну я не ведаю, там у мяккай, не ў мяккай форме, але вось у такой, як першапачаткова ўкладалася, вось менавіта праз вось гэтую інтэрвенцыю прыхаваную, непрыхаваную расіян, расійскага свету ў Беларусь, вось гэты ці генацыд беларускага народа, ці этнацыд, як яго назваць? Зноўку гэта, калі браць апісальна, ну, тэарэтычна можна. Ну, генацыд тут ўсё ж такі, калі браць этымалогію гэтага слова, не, тут сапраўды бліжэй да фізычнага вынішчэння будзе. А вось этнацыд, ён так, ён цалкам тут вымалёўваецца. Ну, зноўку, гэта паняцце апісальнае, гэта паняцце не ўсімі прызнанае, і такім чынам тут, ну, як кажуць, да справы не прыш'еш. Іншая справа, што гэта трэба трымаць на ўвазе і прадпрымаць дзеля процістаяння гэтаму нейкія акцыі, нейкія дзеянні. Гэта не абавязкова там выйсці на вуліцы ці біццё тых, хто панаехаў. Гэта праца над сабой у тым ліку, гэта пераход на беларускую мову, гэта вывучэнне беларускай гісторыі, беларускай культуры. Зноўку звернем увагу, што паралельна ідзе наступ на кнігі, на літаратуру, дзе можна ўзяць гэту інфармацыю пра Беларусь, пра гісторыю Беларусі, пра культуру Беларусі. Гэта таксама, гэта як вынішчэнне архітэктурных памятнікаў, гэтай спадчыны архітэктурнай. Мы не можам пабачыць, мы не можам дзецям паказаць, што гэта такое было Беларусь і адкуль вытокі гэтых дзяцей. Іх зноўку, іх можна не перавозіць нікуды. Нават шкодна іх перавозіць куды-небудзь. Я на сваім досведзе магу казаць, вось у Менску нарадзіўся, жыў, і мяне заўжды здзіўляла, чаму ў Менску так мала вось цэркваў, помнікаў гістарычных, вось у іншых гарадах іх шмат. Ну і мне тлумачылі так дарослыя, калі я запытаў, казалі, ну просто не пабудавалі, вось не было у нас такіх будаўнікоў, такой архітэктуры, вось у выніку мы не здолелі. І атрымліваецца, што нам усё прыйшло з Масквы. Хоць зноўку, калі мы возьмем 17 стагоддзя і вывучым яго, наступствы той жа 13-гадовай вайны, калі не толькі насельніцтва Беларусі вынішчалася фізычна і ўтвараліся умовы для немагчымасці аднаўлення нацыі, а яны яшчэ увозіліся ў якасці рабоў у тую ж Масковію. І, уласна кажучы, вось маскоўская барокка, яно ўсё пабудавана рукамі беларусаў, і не толькі барокка. Калі мы паглядзім на гісторыю літаратуры, вершапісання, адкуль яно ўзялося? Яно прыйшло ад нас. Вось гэтай плыняй захопленых прымусовых перасяленцаў сярэдзіны 17 стагоддзя. Тэатр, адукацыя, гэта ўсё ідзе ад нас. Но потым зноўку вось ёсць у прапагандзе такое паняцце, Геббельс яго вельмі так прасоўваў, савецкія ягоныя калегі з вялікай радасцю, ахвотай падхапілі. Гэта тое, што завецца абвінавачанне ў люстэрку. Ну, ці люстэркавае абвінавачанне. Геббельс, калі паглядзець па ягоных дзённіках выступленнях, ён казаў, што тое, што мы плануем зрабіць, вось, у гэтым абвінавачваеце нашых праціўнікаў, нашых ворагаў. І тады, уласна кажучы, вось будзе нам профіт. Бо ёсць зноўку вось
подступление до геноциду, гэта ж зноўку, гэта ж трэба што мець у сваёй душы, каб прыйсці і забіваць людзей толькі за тое, што яны нарадзіліся такімі. Вось дзеля гэтага трэба прайсці пэўныя стадыі, і дзве асноўныя стадыі. Першая – гэта расчалавечанне. Калі мы перастаем бачыць вось у гэтым аб'екце, скажем, нашай ненавісці чалавека, гэта тое, што мы бачым і цяпер, вось тое, што адбывалася в Украіне, калі казалі, што гэтыя украінцы усе бандераўцы, нацысты, зноўку і нам жа ў рамках геноциду беларускага народу. Не немцаў же абвінавачваюць у асноўным. У асноўным кажуць, ось гэта бандераўцы прыйшлі і ўсіх пазабівалі, беларусаў хацелі выразаць. І наступная стадыя, калі мы расчалавечылі, мы пачынаем іх абвінавачваць у тым, што яны агрэсіўны. Яны агрэсіўныя, яны хацяць вынішчыць нас. І гэта апраўдвае нашыя дзеянні супраць іх. І вось вы добрую тэму закранулі, таму што першапачаткова мы чаму вырашылі звярнуцца да гэтай тэмы на лукашэнкаўскім тэлебачанні і потым распіяраная у тэлеграм-канале Генпракуратуры быў фільм, які зроблены быў прапагандыстамі, пра тое, што вось у 45-м годзе восень, здаецца, калі ўжо вайна нібыта скончылася, вось перамога, але у вёску непадалёку ад мяжы беларуска-украінскай прыйшлі бандераўцы, зайшлі ў адзін дом, запатрабавалі, каб вось сына аддалі ім у банду, ўся сям'я стала супраць, і ўсю сям'ю тут жа на гэтым месцы расстралялі. І то бок на фоне того, што адбываецца сёння, на фоне вось гэтых заяваў Лукашэнкі пра тое, што мы тут гатовы ваяваць, на фоне словаў пра тое, што можа Беларусь быць уцягнутая ў гарачую вайну супраць Украіны, гэта як тады разглядаць вот гэты фільм прапагандысты і гэты прапагандысцкі і гэтае звяртанне да вось тэмы геноцида беларускага народу праз вось гэтых вось злобных бандераўцаў, якія прыйшлі і расстралялі сям'ю беларусаў? Ну, власна кажучы, гэта вось тое, што і заключана вось у гэтым падыходзе да геноциду, падрыхтоўцы да геноциду. Калі мы нам спачатку расчалавечваюць нейкі аб'ект, а потым кажуць, вось глядзіце, ён жа вас забівае і будзе забіваць, калі мы самі не превентыўна. Так, превентыўна, абсолютно верно. Дарэчы, вось наконт акцыяў увогуле таго, што аб'ядноўвалася за савецкім часам пад паняццем буржуазна-нацыяналістычнае падполле ці буржуазна-нацыяналістычныя рухі, тыя, якія дзейнічалі пасля Другой сусветнай вайны на тэрыторыі Украіны, Беларусі, краінаў Балты, і даволі доўга дзейнічалі. Вось, ну, скажем, па сваім абшчэнні я размаўляў з чалавекам, які удзельнічаў, ён быў у савецкай міліцыі, удзельнічаў у 56-м годзе у баі на тэрыторыі Беларусі вось з такім фармаваннем. Некаторыя там сцвярджаюць да 70-х гадоў. Украінцы увогуле, падаецца, у іх апошні баец вось такого фармавання ў 91-м годзе выйшаў з лесоў, во што можна паверыць лёгка. Дарэчы, гэта была вельмі распаўсюдная з'ява. Вось у Беларусі у вёску, ну, даволі шмат вёсак, куды я прыязджаў, распавядалі людзі, што так, хлопцы заходзілі пасля вайны ў лес, сядзелі там, асабліва не, яны там тэрарыстычных актаў не рабілі, ну, проста яны сыходзілі ад калгасаў, ад службы ў савецкім войску. Дзеля таго, каб гэта спыніць, ось ёсць такое меркаванне, я з ім згодзін, бо гэта адпавядае таму інструментарыуму, які выкарыстоўвала савецкая ўлада для барацьбы з падобнымі з'явамі. Гэта арганізаваны пасляваенны голад. Вось зноўку беларускія вяскоўцы кажуць, што ну, нашы хлопцы паваходзілі, бо хто іх карміў? Мы ж сяляне кармілі. Калі мы галадаем, мы не можам іх карміць. Вось яны былі вымушаны выйсці. Далей, калі казаць пра акцыі... А гэта таксама можна лічыць как бы складнікам, я не ведаю, такого злачынства ў калі не геноцида супраць беларускага народа. Таму галадамор в Украіне, уласна кажучы, лічыцца актам геноциду. І тут так
аўтары, скажем так, прыхільнікі гэтай кропкі бачання маюць рацыю. То ж самае, як і ў Беларусі. Пра Беларусь мала кажуць, ну, ось усходняя Беларусь, якая уваходзіла ў склад Савецкага Саюзу, у склад БССР у першай палове 30-х, там же таксама быў голад. Мне дзед распавядаў, ён у Ветцы жыў, там быў сын амерыканскага камуніста, які прыехаў у Саюз, вось іх пасялілі ў Ветку, і голад, і гэты сын амерыканскага камуніста навучыў лайфхаку, у яго быў спінінг. І ён на спінінг лавіў голубоў. Чапляў там крошкі нейкія, закідываў у двор, і вось голуб раз, ён яго лавіў, і такім чынам карміліся. То бок у нас таксама быў голад, можа не такі страшны, як ва ўкраіне, но он у нас даволі слаба даследаваны, і там нават па колькасці ахвяраў, я думаю, ніхто не скажа, і выніках гэтага голаду. Вось, так вось, вяртаючыся да гэтых фармаванняў, якія дзейнічалі ў 44-м, 45-м і далей гадах на тэрыторыях, якія былі пад акупацыяй падчас Другой сусветнай, там якраз генацыд ніяк не прасочваецца, бо нават калі браць па савецкай літаратуры, па справаздачах тых жа органаў НКВД, потым МГБ, гэта ўсё атакі на савецкіх актывістаў, на супрацоўнікаў спецорганаў, на байцоў савецкай арміі і афіцэраў. А калі давалі тое самае вызначэнне генацыду, пра які мы з вами на пачатку размаўлялі, была прапанова не толькі этнічныя, не толькі рэлігійныя забойствы, але і палітычныя уключыць. І тут Савецкі Саюз устаў сваімі моцнымі грудзямі успоперак гэтай прапановы і казаў: не будзем мы палітычныя забойствы адносіць да генацыду. Шах і мат. Все, гэта не генацыд, гэта ніяк не падаш'еш да генацыду. Бо сам Савецкі Саюз быў супраць. Вось, канешне, забойствы ад гэтага не перастаюць быць забойствамі. Каго б яны там не закраналі, і з якіх матываў гэта б не адбывалася. Ну, і вось такім чынам, дарэчы, вялікая праблема у тым, што ў нас увогуле вельмі слаба вывучаны вось гэты перыяд. Бо перыяд Другой сусветнай вайны – гэта ж, уласна кажучы, суцэльны міт. І чым далей, тым больш дзяржаўных высілкаў прыкладаецца, каб гэты міт быў як мага далей ад праўды. І зноўку, каб гэтую праўду не было магчыма высветліць. Вось тая ж беларуская партызанка, якая была, я маю на ўвазе не толькі тое, што трапляе вось у гэта акадэмічнае паняцце беларуская партызанка, куды ўходзяць пэўныя фармаванні і пэўныя групы, маю на ўвазе любое выступленне з зброяй у руках, мэта якога была незалежнасць Беларусі, суверэнітэт, вызваленне ад любой акупацыі, там, савецкай, нямецкай. Вось, ад гэтага ж практычна нічога няма. Прычым савецкая ўлада наўмысна вынішчала дакументы, нават свае дакументы, каб гэтага не было вядома. І цяпер даволі цяжка рэканструяваць і казаць, а што там было на самой справе. Тым больш, ну, все ж таки савецкая ўлада, савецкая прапаганда, яна так добра напрактыкавалася уздзейнічаць на эмоцыі. І нават даследчыкі, я вось назіраю за некаторымі, яны не цураюцца гэтых эмоцый. І гэтыя эмоцыі, я думаю, некаторыя моманты забіваюць акадэмічныя падыходы і не даюць, скажем так, не перадузята паглядзець на тое, што адбывалася на тэрыторыі Беларусі. Я вось звярнуся да чату. НРЛ, твае малітвы сусвет пачуў, і вожык патрыёт прыйшоў у каментары да нашага стрыму з Евгеном Красуліным. І, дарэчы, добрае пытанне задае, хоць трошку не па тэме, але і прывязана. Сёння гадавіна смерці Ларысы Геніюш. Тое, што з ёй зрабіў Савецкі Саюз, гэта не генацыд па адпаведных прыкметах? Ну, гэта хутчэй вось тое, што трапіла б у паняцце этнацыду, калі б яно мела юрыдычнае міжнароднае вызначэнне. І сюды ж, канечне, трапляе тое, што адбывалася вось у гады сталінскіх рэпрэсій, у тым ліку і так званая ноч расстраляных паэтаў, калі беларуская нацыя была пазбаўлена свайго патэнцыялу.
Там можна по-рознаму ставіцца да творчасці некаторых паэтаў, да пазіцыі, скажем, палітычнай ці грамадскай гэтых людзей. Но ўсё роўна гэта вынішчаны даволі значна, ну не просто даволі, гэта гіганцкі пласт культуры беларускай вынішчаны, а на гэтым пласту потым бы расло штосьці новае. І гэта ж не спынілася толькі з рэпрэсіямі 30-х гадоў, гэта было і ў пасляваенны перыяд. То есть, дарэчы, тое, што дае у тым ліку спадзяванне на будучыню беларускай нацыі і беларускай дзяржавы, гэта тое, што колькі не вынішчалі, колькі не спрабавалі адшыбіць памяць, усё роўна гэта прабівалася. І прабівалася у тым ліку скрозь вось гэтыя падзеі Другой сусветнай вайны, калі ўзнікалі пасля Другой сусветнай, у тым ліку моладзевыя аб'яднанні, якія сваёй мэтай ці сваёй марай паэтычнай у тым ліку ставілі свабоду і незалежнасць Беларусі. Прычым у гэтых аб'яднаннях у тым ліку былі і тыя, хто воеваў у гады вайны, хто меў дзяржаўныя савецкія ўзнагароды, быў паранены, пасля шпіталяў прыйшлі. І вось у гэтых людзей у іх была жыва гэтая мара пра свабодную Беларусь. І потым, чтоб не рабілі з беларускай нацыі, вось гэта тое, што я пазначыў адназначна як этнацыд 60-х, 70-х гадоў, калі каласальна ішла навала на беларускасць, калі вынішчалася ўсё беларускае. І прычым вынішчалася яно не толькі фізычна, яно вынішчалася ў першую чаргу вось як той абразец, той аб'ект, да якога хочацца імкнуцца і да якога хочацца належаць. Гэта не толькі, скажем, вынішчэнне той же архітэктурнай спадчыны, гэта апісанне ўсяго беларускага як чагосьці адсталага, калгаснага, беларуская мова, калгасная мова, так? Пачалося яшчэ з 50-х, конца 40-х, пачатку 50-х, вось калі у Менск прыязджалі беларусы, маленькія з вёскі ці з маленькіх гарадкоў, траплялі ў менскую школу, яны нічога не ведалі ніякай мовы, акрамя беларускай. А тут, оказывается, выкшталцона размаўляць па-расейску. І калі яны не размаўлялі па-расейску, іх проста білі. Вось колькі людзей сустракаў з такой гісторыяй, вось калі яны пераязджалі з бацькамі ў Менск з рэгіёнаў, яны сутыкаліся з гвалтам за сваю беларускую мову. І ў выніку, калі я ўжо быў у школе, у нас лишылася беларуская мова гэта. Штосьці такое ганебнае, штосьці адсталае, не вартае ўвагі, навошта ўвогуле у школьнай праграме гэтая беларуская мова. І вось тут я на пачатку так крышачку закрануў свой досвед, што весці ў Расею. Калі я ўпершыню трапіў у Расею, гэта быў 80-й год, на спартовыя спаборніцтвы, я адразу пабачыў, нават не ў мове людзей, хоць яна вельмі моцна адрознівалася, і, скажем, не ў паводзінах, там, звычках, чамусьці ўся атмасфера, яна была не такая. Вось гэта не Беларусь. Я яшчэ тады, калі дзіцёнкам быў, думаў, як бы гэта пазначыць, апісаць. Я для сябе так прыдумаў вызначэнне, там не хапае солі. Вось усё яно прэснае нейкае. У гэтай Расіі для мяне было. Ну і, уласна кажучы, для мяне гэта быў такі вельмі моцны аргумент на карысць якраз беларускай ідэнтычнасці. Таму я з радасцю прымаў усе гэтыя рухі і 88-й год, і потым пачатак 90-х. І зноўку, паколькі я не адзіны такі быў, я думаю, гэта зноўку дае спадзяванне, што беларуская нацыя, яна такі крэпкі картошак, як кажуць. І яе не так проста знішчыць. І як бы не спрабавалі там засяліць Беларусь іншымі, знішчыць у саміх беларусах інтарэс да сваёй мовы, да сваёй гісторыі, да сваёй культуры, да сваіх продкаў, да сваіх дасягненняў. Усё роўна будуць з'яўляцца людзі, нараджацца з такім інтарэсам, з такой прагай да гэтага ўсяго. І гэта ўсё дае глебу, каб калі-небудзь беларуская нацыя адрадзілася. Тут я не належу да тых песімістаў, якія кажуць, што ой, усё 5 год яшчэ такой сітуацыі беларусаў не будзе. Ды не будуць. Беларусы не такое перажывалі.
Ведаеце, калі толькі пачалася гэтая справа так званая і размовы пра расследаванне, даследаванне геноциду беларускага народа, генпракуратура, швед, усе справы, і якія адразу кінуліся нібыта там шукаць, дзе вось гэтыя беларускія нацыяналісты, там ці тыя, хто пайшоў там на службу да гітлераўцаў, расстрэльвалі беларускі народ под бел-чырвона-белым сцягам, пачалі гэта шукаць, адразу так падумаў, што палітычны заказ вось скіраваны супраць вось менавіта нацыянальна арыентаванай часткі беларускага грамадства. А зараз слухаю вас, не адмаўляючы тое, што гэта палітычны заказ, усё ж таки такое адчуванне, што калі яны скіраваны менавіта вось на гэты пошук, там да, там гітлераўцы, войскі, акупацыя, але тут жа ж вот этыя бандыты, вось гэтыя нацыяналісты, як нашыя свае беларускія, так і украінскія, вось гэта вот все под бел-чырвона-белымі сцягамі, то бок трэба іх шукаць, трэба вот іх развенчваць, іх вот праклінаць і цкаваць, то бок гэта у прынцыпе частка гэтага этнацыду таксама. І калі зараз там кажуць про тое, што яны там подлічылі страты ад вот геноциду народа цягам 41-45 года у 1 мільярд там 800, зараз колькі там дакладна пагляжу, 1 мільярд 823 мільёна 200 тысяч долараў, то як мы будем лічыць вот страты ад нанесенага этнацыду беларускага народа? Ведаеце, тут я не думаю, што гэта будзе моцна выражацца у нейкай матэрыяльнай форме ці фінансавай. Усё роўна, канешне, трэба будзе аднаўляць помнікі, трэба будзе тапаніміку змяняць. Як бы не казалі, што гэта дорага каштуе, гэта неабходна зрабіць усё роўна, колькі б гэта не каштавала. Вось гэта асноўныя выняткі будуць. А так, тыя, хто зараз займаецца геноцидам беларускага народа ці этнацидам, апісальна, не юрыдычна, да іх будуць, я думаю, там рыхтуецца закон по люстрацыі, увогуле рыхтуецца закон про інстытут нацыянальнай памяці. Вось гэта ўсё, я спадзяюся, асабліва канцэпцыю рэабілітацыі нацыі, а не толькі асобных людзей, якія пацярпелі ад савецкага лукашысцкага рэжыму. Вось гэта будзе дастатковымі крокамі для аднаўлення справядлівасці, каб беларуская нацыя адчула, што так, яна адпомшчана і яна можа спакойна перажыць вось гэтыя папярэднія траўмы і ісці наперад і будаваць будучыню. Ну што ж, будем спадзявацца, што сапраўды пазбавімся і гэтай траўмы і будзем ісці будаваць будучыню. А ўвогуле, как бы коротко, вот як вы лічыце, ёсць перспектыва у гэтай тэмы, якую ўсё ж спрабуюць яны раскручваць, ось бачыце, цэлую камісію стварылі, каб падлічыць страты, але справа вось гэта у гэтага кавалка гістарычнага геноциду беларускага народа ёсць будучыня? Я страшуся, ёсць страшная будучыня, як я казаў, гэта вось гэта люстэркавае абвінавачанне. Яны абвінавачваюць нашых, як яны лічаць, ідэалагічных продкаў, якія под бел-чырвона-белымі сцягамі выступалі падчас Другой сусветнай вайны. Праз гэта яны абвінавачваюць нас, праз бандераўцаў яны абвінавачваюць украінцаў, праз саакашнікаў яны абвінавачваюць палякаў. І, уласна кажучы, гэта ўсё вось тая стадыя расчалавечвання і перахода другой стадыі, што яны нам пагражаюць, і мы мусім нанесці прэвентыўны удар. Вось я страшуся, што гэта вельмі рэальная пагроза і вельмі сумная перспектыва для Беларусі і беларусаў. То есть это частка падрыхтоўкі беларускага грамадства да вайны? Так, безумоўна. Дзякуй вялікі, хоць нават не ведаю, ці дзякаваць вам вот за такія вот перспектывы, якія вы перад намі адкрываеце, але трэба рэальна глядзець на рэчаіснасць без ружовых акуляраў. Дзякуй вялікі за гэта нашаму госцю, эксперту, гісторыку і палітычнаму аглядальніку Евгену Красуліну. Сачыце за нашымі стрымамі. Для гэтага подписывайтеся на YouTube канал Еўрарада, ставьте свае падабаечкі, націскайце на званочак, расшэрвайце і падтрымайце нашу працу, калі у вас ёсць такая магчымасць. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве і будзе жыць вечна.